Польскія спецслужбы ноччу раскрылі інфармацыйна-псіхалагічную аперацыю, якую расіяне праводзілі ў Польшчы. З 2 до 8 гадзіны расійская прапаганда сканцэнтравалася на тым, каб замаскіраваць арганізатараў дронавай атакі. Гэта рабілася праз выкарыстанне такіх зваротаў, як невядомыя прадметы і прасоўванне здагадак пра тое, што ніхто не ведае, што ўляцела, і высмейванне рэакцыі польскай дзяржавы. Урад папярэджвае палякаў быць пільнымі і не паддавацца на маніпуляцыю. Таму працягвае Юрась Ліхтаровіч. Уначы расійскія беспілотнікі 19 разоў перасяклі і улетелі ў паветраную прастору Польшчы. Такую інфармацыю абвесціў у сераду польскі прэм'ер Дональд Туск, выступаючы ў Сейме. Кіраўнік ураду Польшчы заклікаў грамадскасць быць пільнай і не паддавацца дэзінфармацыі. Zwracam się do wszystkich bez wyjątku. Do wszystkich. Звяртаюся да ўсіх без выключэння, палітыкаў, журналістаў, каментатараў. Будьце ўважлівымі на спробы дэзінфармацыі ды варожай прапаганды з першых мінут атакі і правакацыі. Расіяне вельмі актыўныя ў сеціве. Нас будуць суправаджаць фальшывыя інфармацыі ды спробы сеяць паніку. Мы павінны здаць іспыт з палітычнай грамадзянскай адказнасці. Беспілотнікі парушылі паветраную прастору Польшчы ўначы. Прыкладна ў гэты ж час пачалася і расійская інфармацыйна-псіхалагічная аперацыя ў дачыненні да польскага грамадства, кажа дырэктар фонду «Інфаопс Польска», які займаецца выклікамі бяспекі ў інфармацыйнай прасторы Каміль Басай. Уначы мы выявілі інфармацыйна-псіхалагічную аперацыю, якую праводзяць расіяне супраць грамадства Польшчы. Я маю на ўвазе інфармацыйную дзейнасць, якая праводзіцца праз сетку вэб-сайтаў, кантраляваных расійскім прапагандысцкім апаратам, якія перакладаюць маніпулятыўныя матэрыялы на польскую мову. З 2 гадзіны ночы да 8 раніцы расійская прапаганда дзейнічала па некалькіх напрамках. Першы гэта пытанне размыцця лініі адказнасці. У першую чаргу праз выкарыстанне слоў «невядомыя прадметы», прасоўванне розных здагадак і высмейванне рэакцыі дзяржавы. Мэта – размыць адказнасць. Другі – дэзінфармацыя пра ўкраінскіх злачынцаў. І ў гэтым кантэксце распаўсюджвалася фальшывая графіка з выявай беспілотнікаў з украінскай нацыянальнай сімволікай. Трэці – гэта спроба заблытаць, хто злачынца, а хто ахвяра. Так, рэакцыя польскіх ВПС і збіццё беспілотнікаў прадстаўленыя як эскалацыя з боку Польшчы, а не ў кантэксце абаронных дзеянняў, якія ажыццяўляюцца польскай дзяржавай перад абліччам парушэння паветранай прасторы. Гэты элемент эскалацыі, безумоўна, з'яўляецца адным з трывалых слупоў расійскай маніпуляцыі. Rosyjskich działań manipulacyjnych. Rosja odwraca rolę i logikę pojęć. Эксперт зазначае, што гэтым разам расіяне актыўна імкнуцца падарваць давер да дзяржаўнай адміністрацыі ў Польшчы сярод грамадства. У крытычнай сітуацыі альбо пры вырашэнні такіх інцыдэнтаў надзвычай важна абапірацца на надзейныя і правераныя крыніцы інфармацыі. Расіяне атакуюць менавіта гэты элемент, спрабуючы выклікаць у памяці людзей інцыдэнт у раёне Пшевадова, калі ўпала ракета, каб дыскрэдытаваць як канцылярыю прэм'ер-міністра, так і бюро нацыянальнай бяспекі ды міністэрства нацыянальнай абароны. Адмысловец падкрэсліў, што гэта робіцца, каб выклікаць страх у польскім грамадстве, каб яно было менш ахвочае і здольнае да супраціву. Парушэнне паветранай прасторы Польшчы – гэта таксама падзея, якая істотна ўплывае на бяспеку інфармацыйнай прасторы. Гэтыя падзеі могуць выклікаць страх. Расія прыкладае значныя намаганні для запалохвання заходніх грамадстваў, а таксама запалохвання атрымальнікаў інфармацыі ў Польшчы. Яна робіць гэта рознымі спосабамі. Яна запалохвае эскалацыяй, запалохвае вайной і спрабуе падарваць падтрымку абаронных намаганняў Украіны, пагражаючы наступствамі. Аднак гэта насамрэч аснова для псіхалагічных аперацый, бо пастаяннае запалохванне выклікае страх.
Тут мы можам класіфікаваць парушэнне паветранай прасторы як падзею, падобную па сваёй прыродзе да акту сабатажу, падпалу альбо любой іншай фізічнай актыўнасці дыверсійнай групы ці аператараў, якія працуюць на расійскую разведку. З-за псіхалагічных наступстваў страх з'яўляецца адным з інструментаў, якія выкарыстоўваюцца для развіцця гатовасці да прымусовага прымірэння ў будучыні. Гэта значыць пакорлівага стаўлення да суб'екта, які ўжывае гвалт. Гэта элемент psychologicznej operacji. Do przyjęcia postaw koncyliacyjnych, czyli spolegliwych wobec aktora, który się posługuje przemocą. To jest element operacji psychologicznej. Улічваючы гэтую сітуацыю, вельмі важна захоўваць спакой і правяраць інфармацыю, карыстацца надзейнымі крыніцамі, кажуць эксперты, асабліва вайскоўцы. На гэта звяртаюць увагу. Напрыклад, падпалкоўнік Мар'юш Лапета з кампаненту спецыяльных сіл сказаў польскаму радыё, што вартамі даверу з'яўляецца ў першую чаргу камунікаты ўрада і дзяржаўных служб. Трэба правяраць розныя крыніцы інфармацыі. Важна, каб крыніца была вартая даверу. Дае ў гэтым нам упэўненасць, што мы не станем ахвярай маніпуляцыі. Daje nam pewność, że nie zostaniemy zmanipulowani. А спецыялісты такой структуры, як Dezinfo Digest, наўпрост рэкамендуюць палякам выкарыстоўваць толькі паведамленні ад устаноў, адказных за бяспеку, і пазбягаць неправеранага кантэнту з сацыяльных сетак, таму што такі кантэнт абапіраецца на 3 элементах маніпуляцыі: нявызначанасці, размывання фактаў, эмоцыі, здзек або абурэння, а таксама ілжывая сіметрыя, адхіленне віны.